спіс экстрэмістаў як спіс гонару. Вялікіх турэмных прысудаў падалося мала. У спіс дадалі фігурантаў справы Белапан Ірыну Леўшыну, Дмітрия Новажылава, Андрэя Александрова, Ірыну Злобіну, а таксама журналіста Ігора Хмару. Цяпер у спісе гэтак званых экстрэмістаў 2350 чалавек. І іх прозвішчы спадарства варта памятаць, бо гэта і ёсць людзі, якія любяць Беларусь, але не служаць уладзе. Тым часам спявачка Мэрыям Герасіменка за песню «Акіяна Эльзы» атрымала 3 гады хатняй хіміі. Такое лукашэнкаўскае правасуддзе ад жанчыны ў манты Вікторыі Шабуні. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Пацасонны, сёння пакажам. Вайна ў пераломным моманце, а Украіна атрымае падтрыманне, пакуль гэта будзе патрэбна. Кіраўнік Пентагона з гучнай заявай на базе Рамштайна. Все вооружение, которое сейчас нам передается, большинство, по крайней мере, если не считать снарядов, это все вооружение наступательное. Лукашенко і Путін пад трыбунал. Еўрапарламент прыняў рэзалюцыю аб міжнародным працэсе за ваенныя злачынствы. Штучны дакумент, які можа быць любымі краінамі, любымі арганізацыямі падпісаны, калі будуць дасягнуты адпаведныя пагадненні паміж імі. Хочаш, не хочаш, купляй. Чыннае навукова-тэхнічнае дасягненне паказалі ў Белэкспа. Узурпатар выбірае горизонт. Как ни странно, я стоял у истоков работы Эмиратов по искусственному интеллекту. Пасля анонсу паставак заходніх узбраення ў Маскве змантавалі сістэмы супрацьпаветранай абароны, а Лукашенко кажа пра падштурхоўванне захадам да правакацыяў з боку Украіны. Высока пастаўленыя чыноўнікі Крамля праводзяць сустрэчы з узурпатарам і ў паветры пытанне, ці плануюць чарговы напад на Украіну з боку Беларусі. Амерыканскі інстытут вывучэння вайны адказвае, што могуць. Уладзіслаў Корсак працягне. Могуць напасці, але не заўтра. Паводле Амерыканскага інстытуту вывучэння вайны, самы імаверны час нападу з Беларусі – канец 2023 года. Чаму ж у прагнозе амерыканскіх аналітыкаў пра ўварванне з тэрыторыі нашай краіны гучыць менавіта такі тэрмін? Па-першае, Расія і Беларусь плануюць правесці буйныя вучэнні захад і шчыт Саюзу, падобна, што сёлета восенню, наступнаю зімою. Па-другое, при оценке ситуации руководствуются здравым смыслом и оценивают, когда Россия сможет восстановить те потери в технике, которые она понесла за 11 месяцев войны, для того, чтобы создать наступательные группировки, ну, как минимум 2, потому что для наступления одна это на территории Украины, вторая на территории Беларуси. Вот. И это действительно необходимо, ну, я подозреваю, что где-то, наверное, месяцев 8-10. Можа быць, тут і палітычны разлік, кажа эксперт Украінскага інстытуту будучыні, былы супрацоўнік СБУ Иван Ступак. Начало президентской кампании в Российской Федерации, декабрь 2023 года. То есть президент Путин должен огласить о своем участии или компенсации неучастия в следующих выборах, которые должны пройти весной 2024 года. Вполне возможно, под эту дату вот где-то и скорректировано наступление, планируемое. У той жа час аналітыкі папярэджваюць, што армія Расіі ў любы час можа ўзмацніць свае групоўкі на часова акупаваных тэрыторыях Украіны, падраздзяленнямі, што цяпер праходзяць рыхтаванне ў Беларусі. Найбольш жа экспертаў хвалююць беларускія вайсковыя аэрадромы, якімі расейцы актыўна карыстаюцца. Магчымы такі варыянт? Самолеты вооруженных сил Российской Федерации поднимают находящиеся на территории Республики Беларусь, на этих аэродромах, поднимаются в воздух, не входя в воздушное пространство Украины, осуществляют там ракетометание, бомбометание по объектам и садятся снова на эти аэродромы. То есть таким образом, ну, возможно, они будут играться в историю чик-чирик, мы в домике, ничего нам не сделаете, потому что это
чужая страна. У дакладзе інстытуту вывучэння вайны узгадваюць і так званае балансаванне Лукашэнкі ў справе паўнавартаснага ўваходу Беларусі ў вайну. В этом году еще больше будем встречаться. Дык ці чакаюць ва ўкраіне паўнамаштабнага далучэння беларускай арміі да новага нападу? Лукашенко, говоря, в общем-то, языком обывателя, сейчас находится в глубоком шпагате, вот, и деваться ему некуда. Он или окончательно порвет связки, и тогда может произойти смертельный исход для него и для его режима. Вот, или он сможет как-то извернуться для того, чтобы сохранить, ну, хотя бы какое-то время еще свое влияние в Беларуси и свой режим. Аднак нельга цалкам выключаць, што Расія не рынецца з тэрыторыі Беларусі ў самагубную авантуру. З увагі на ўмацаванне памежных з Беларусю украінскіх вобласцяў. Гэта можа адбыцца і раней запрагназаваны амерыканскімі аналітыкамі час. Чым у такім выпадку адкажа Украіна? По крайней мере, все идет к тому, что рано или поздно будет принято политическое решение наносить удары в ответ по тем объектам, которые сейчас российская армия использует для войны против Украины, в том числе на территории Беларуси. Галоўным жа пытаннем для Украіны па-ранейшаму застаюцца пастаўкі сучаснага ўзбраення. У першую чаргу ад галоўнага саюзніка ЗША. Гэта пацвярджае і непублічны візіт дырэктара CIA Уильяма Бернса, які паводле крыніцаў выдання Washington Post наведаў Кіеў у канцы мінулага тыдня. Паводле выдання Бернс праінфармаваў найвышэйшае ўкраінскае кіраўніцтва наконт ваенных планаў расейцаў найбліжэйшымі тыднямі і месяцамі. Таксама абмяркоўвалася захаванне ці запавольванне дынамікі вайсковай дапамогі ўкраіне ад ЗША ў кантэксце атрымання рэспубліканцамі большасці галасоў у Кангрэсе. Уладзіслаў Корсак, Белсад. Украіна просіць танкі, але на авіябазе «Рамштайн» пакуль адказваюць «не». Пра пастаўку «Леапардаў» дамовіцца не змаглі, але шэф Пентагону абяцае падтрыманне роўна столькі, колькі Кіеву будзе патрэбна. Адмыслоўцы кажуць пра падрыхтоўку Украіны да грандыёзнай наступальнай аперацыі, а як доказ узбраенні для украінскага войска. І гэты спіс робіць уражанне. Руслан Игнатович. Шольц говорит, что агрессия России мы должны победить. Шольц! Значит, мы должны войти в Берлин и не выходить оттуда никогда. Поставил свою версию колесных танков Макрон. Значит, мы должны войти в Париж. Вось так напярэдадні расійскія прапагандысты каментавалі планы кантактнай групы ў справах абароны Украіны вылучыць чарговы пакет вайсковай дапамогі. Паседжанне 50 міністраў абароны адбылося ўжо сёння, 20 студзеня, на базе «Рамштайн». Леди и джентльмены, это вызначальный момент. Россия перагрупоўваецца, вярбуе людзей, спрабуе пераўзброіцца. Цяпер не час запавольвацца, час капаць глыбей. Украінскі народ глядзіць на нас, Кремль глядзіць на нас, і гісторыя глядзіць на нас. Так што мы не здамося, і мы не пахіснёмся ў нашым намеры дапамагчы Украіне абараніць сябе ад імперыялістычнай агрэсіі Расіі. Спіс узбраення, якое краіны захаду маюць паставіць Украіне, уражвае. Сярод іншага гаворка ідзе пра 14 танкаў «Челленджер-2», 120 танкаў Т-72М, 600 ракетаў «Брымстоун», некалькі сотняў БТРаў, сотня БМП «Брэдлі», зенітна-ракетныя комплексы, сярод якіх славутыя «Пэтрыяты», самаходная і буксаваная артылерыя, а таксама тысячы боеприпасаў. Это не полный список, это мы видим где-то 50% тех позиций, которые засвечены, уже будут передаваться. Еще 50% позиций, они будут передаваться в режиме, в закрытом режиме. Асаблівую увагу палкоўнік запасу ЗСУ Роман Світан звярнуў на артылерыю, якую партнёры паставяць Украіне. Асабліва на шведскія САУ «Арчер». Полностью автоматическая пушка, которая работает на большую дальность, в 1,5 раза больше армейской арты, которая у нас сейчас есть, и может работать, прицеливаться в движении, отстреливается очень быстро, отстреливается и уходит. То есть в режиме контрбатарейной борьбы ее достать практически невозможно, а она может
отстреливать 3 снаряда, причем первый еще не попал, а третий уже выходит из ствола. Да апошняга адкрытым заставалася пытанне, ці дасць згоду Нямецчына на пастаўку Украіне свайго асноўнага баявога танка «Леопард-2». Згоду перадаць іх на лінію фронту першай выказвала Польшча. Powiem Państwu, że Скажу вам, спадарыні і спадары, што тут я настроены даволі скептычна, даволі песімістычна, бо немцы цураюцца гэтага, як чорт цураецца святой вады. Яны не хочуць пасылаць сваю сучасную тэхніку, асабліва гэтыя леапарды. Таксама прэм'ер-міністр Польшчы ў інтэрв'ю тэлеканалу «Польсат» заявіў, што калі Нямецчына не дасць афіцыйныя згоды, як таго вымагае міжнародныя пагадненні на пастаўку леапардаў ва ўкраіну, то ягоная краіна зробіць гэта самастойна ў аднабаковым парадку. І вось сёння новапрызначаны міністр абароны Нямецчыны сказаў, што пра пастаўку танкаў «Леопард» у Рамштайне не дамовіліся. Ёсць важкія аргументы на карысць пастаўкі, ёсць важкія аргументы супраць. І ў святле агульнага стану вайны, што трывае ўжо амаль год, неабходна вельмі старанна ўзважыць усе за і супраць. Пакуль ніхто не можа сказаць, калі будзе рашэнне і як яно можа выглядаць у дачыненні танкаў «Леопард». Прынамсі, я не магу, і вы ведаеце, чаму. Разам з тым, Пісторіус адзначыў, што партнёры, якія маюць на ўзбраенні танкі «Леопард», могуць свабодна навучаць украінскіх жаўнераў карыстацца імі. Чаму Нямецчына не спяшаецца з дазволам на перадачу леопардаў Украине? В немецком истеблишменте, не только в немецком обществе, есть все-таки определенный страх перед Россией. И второе, это вот эти аспекты немецкого сознания, в том числе и исторические, которые так или иначе присутствуют и играют свою роль. Калі падсумоўваць вынікі сённяшняй сустрэчы ў Рамштайне, то на думку палкоўніка запасу ЗСУ Романа Светана, Захад рыхтуе Украіну да рассячэння расійскага сухапутнага калідору з Расіяй у Крым. Это все вооружение наступательное, то есть оно применяется только в основном при прорыве, при мощных фронтальных наступлениях, то есть примерно километров на 100 прорыв фронта. Это как раз та дальность, которая нам нужна для выхода на Азовское побережье. У сваю чаргу у Крамлі на новыя пастаўкі зброі для Украины адрэагавалі ў традыцыйнай манеры. Проблем Украине это добавит, но это ничего не изменит в плане продвижения российской стороны к достижению своих целей. Але ёсць адное але. Москвічы і госці расійскай сталіцы апошнімі днямі ўсё часцей сталі заўважаць у горадзе, як іхныя вайскоўцы ставяць зенітна-ракетныя комплексы «Панцыр» на дахах адміністрацыйных будынкаў. На гэтых кадрах вы можаце пабачыць, як гэта адбываецца. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Тое, што вядома дакладна, Лукашенка агрэсар і мае быць пакараны. Адмысловая рэзалюцыя Еўрапарламенту не пакідае сухой ніткі на хаўрусніку Пуціна, і адзін, і другі маюць сесці на лаве міжнароднага трыбуналу. Так гаворыць дакумент. Пра гэта мараць мільёны ўкраінцаў. А якія рэальныя шансы? Алесь Яшченка. У беларускім небе расійскія знішчальнікі узброеныя кінжаламі. Ва ўсіх вобласцях Украіны паветраная трывога. Гэта жахлівае дэжавю апошніх месяцаў зазнаюць украінцы, якія жывуць ва ўмовах вайны. Абстрэлы інфраструктуры, забойствы тысяч мірных жыхароў, дзяцей, арганізатары ў Крамлі, памагатыя ў Менску. Что касается нашего участия в специальной военной операции в Украине, мы участвуем там, мы это не прячем. Хаваць і не варта. Еўрапарламент прыняў рэзалюцыю наконт спецыяльнага міжнароднага суда ў справе злачынства расійскай агрэсіі супраць Украіны. У дакуменце заклік да расследавання дзеяў не толькі Путина, але и Лукашенки да ягоных помогатых. Я отношусь к этой резолюции как важной. Я сам был одним из инициаторов и разрабатывал ее текст. И хорошо, что проголосовали там 90% всех голосовавших. То есть поддержка, она большая, она всегда.
И это показывает, что такой трибунал действительно может быть создан очень быстро. У міжнародным праве няма паняцця суагрэсар, зазначае юрыст Артём Праскаловіч, а з'яўленне Лукашэнкі і ягоных службоўцаў у рэзалюцыі цалкам лагічнае. Прадастаўленне сваёй тэрыторыі, матэрыяльна-тэхнічнай базы – гэта адзін з відаў агрэсіі, таму паміж Лукашенко і Пуцінам тут абсалютна стаіць знак роўна. Важна адзначыць, што рэзалюцыя Еўрапарламенту мае рэкамендацыйны характар. Яна толькі заклікае еўрапейскія краіны рабіць пэўныя крокі, але не забавязвае. Палітолог Павел Усаў у эфіры праграмы «Студыя Белсат» тым не менш назваў прыняцце рэзалюцыі моцным крокам. Пакуль што гэта толькі палітычныя дакументы, палітычныя рэзалюцыі, але памкненне тэндэнцыі вельмі важныя і асабіста для Лукашенка, для яго атачэння могуць быць сур'ёзным сігналам. Галоўнае, канешне, каб гэта ўсё перафарматавалася ў канкрэтныя палітычныя і судовыя інстытуты. Ці стане рэзалюцыя Еўрапарламенту рэальным падмуркам стварэння трыбуналу для рэжымаў Пуціна і Лукашэнкі? Паводле Артёма Праскаловіча, на практыцы звычайна такія палітычныя пастановы, як згаданая рэзалюцыя, заканчваюцца юрыдычнымі вынікамі. На падставе асобнага дакумента, які можа быць прыняты на тым ці іншым узроўні, на той ці іншай пляцоўцы, будзе створаны такі трыбунал. Зараз, наколькі мы ведаем, Украіна звярнулася з просьбай да Еўрапейскага Саюзу, каб была падпісана такая дамова паміж Украінай і краінамі Еўрапейскага Саюзу аб стварэнні такога трыбуналу. Рэзалюцыю Еўрапарламенту можна назваць гістарычным дакументам, кажа гісторык Александр Фрыдман, і праводзіць пэўныя паралелі. Пасляваенныя працэсы, якія былі ў Германіі, перш за ўсё самы знакаміты Нюрнбергскі працэс, ну і другое гэта войны ў былой Югаславіі і тыя працэсы, якія адбываліся над ваеннымі злачынцамі. Недавно один на свеклу похожий мерзавец. Тое ж, што Беларусь згадваецца ў рэзалюцыі разам з Расіяй, Лукашэнку, мякка кажучы, непрыемна, адзначае Александр Фрыдман. Калі так усё ж таки будзе, што пачнецца працэс і супраць расійскага кіраўніцтва і адпаведна і супраць беларускага кіраўніцтва ў кантэксце украінскіх падзеяў, ці яны будуць прысутнічаць, сядзець на лаве падсудных, альбо іх не будзе. Мне падаецца, у гэтым кантэксце будзе згадана і ўсё тое, што адбывалася на тэрыторыі Беларусі за час панавання Лукашэнкі. А гэта выкраданні і знікненні Юрыя Захаранкі, Віктара Ганчара, Анатолія Красоўскага і Змітра Завадскага, жорсткае збіццё, катаванні і забойствы мірных пратэстоўцаў пасля апошніх прэзідэнцкіх выбараў. Некаторыя з пацярпелых у 2020 годзе ўжо за мяжою звярнуліся са скаргамі ў межах універсальнай юрысдыкцыі. Алесь Яшченко, Белсат. У Менскім гарадскім судзе агучылі прысуд палітзняволеным працаўніцам МТБ, банку, Іне і Валерыі Глінскім. 7,6 гадоў калоніі. Маці і дачку асудзілі за нібыта перадачу дадзеных сілавікоў у тэлеграм-канал «Чорная кніга Беларусі». Глінскіх ужо больш чым год утрымліваюць у СІЗА нумар 1. Навіны такога кшталту з'яўляюцца штодня. Гэтак стала вядома, што заснавальнікаў і вакалістаў гурта Light Sound затрымалі ўсёю сям'ёю разам з бацькамі. Раней паведамлялі толькі пра змяшчэнне пад варту братоў Дмітрыя Владзіміра Каракіных. Летась у кастрычніку сілавікі прыйшлі да Каракіных дадому, учынілі ператрус, падчас якога знайшлі супольныя сямейныя здымкі з мірных маршаў 2020 года. На ўсіх завялі крымінальную справу. У зняволенні у бацькі Юрыя здарыўся інсульт. Цяпер Каракін старэйшы ў дома. Суд над усімі чальцамі сям'і пройдзе меркавана ў канцы студзеня. А ў Вярхоўным судзе Беларусі разгледзелі апеляцыю на прысуд Мікалаю Брэдзелеву, былому прэс-сакратару аператара мабільнай сувязі А1. Вырак пакінулі без зменаў. 4 гады зняволення ён атрымаў за тое, што нібыта зліваў інфармацыю блогеру Матольку. За кратамі Мікалая трымаюць са снежня 2021 года.
Адукаваныя маладыя з высокім даходам мужчыны каля 30-35 гадоў. Гэта пераважна іх страціла Беларусь пасля пратэстаў 2020 года, вынікае з онлайн-даследавання народнага апытання і цэнтра новых ідэй. Найчасцей для пераезду беларусы выбіраюць Польшчу, амаль у палове выпадкаў, далей у спісе Грузія, Літва і Нямецчына. За падзеямі, што адбываюцца ў Беларусі, большасць з тых, хто з'ехаў, працягваюць сачэць. Пры гэтым вярнуцца на радзіму плануюць каля 42% беларусаў замежжа. Не плануе вяртацца амаль чвэрць апытаных. Не змаглі вызначыцца з адказам 32,5%. Рэжым Александра Лукашэнкі асноўнай перашкодаю для вяртання бачыцца толькі ў першыя гады міграцыі. Аўтары даследавання, аднак, падкрэсліваюць, што гэта адказы ў фармаце тут і цяпер. Калі ж глядзець праз прызму хваляў эміграцыі, то відавочны факт, чым даўжэй чалавек жыве за мяжою, тым у яго слабейшыя намеры вяртацца на радзіму. А Міністэрства аховы здароўя Беларусі ўнесла змены ў правядзенне вакцынацыі супраць каронавіруса. Перадусім, яны датычаць бустарнай, то бок паўторнай прышчэпкі. Згодна з новымі правіламі, рабіць бустарную прышчэпку цяпер можна дзецям з 5 гадоў. Раней прышчэпіцца паўторна маглі толькі паўналетнія. Што да выбару вакцыны, раней беларусы маглі прышчэпіцца паўторна толькі спутнікам В або лайтам. Цяпер для бустера можна выкарыстоўваць любыя іншыя дасяжныя вакцыны. Цяжарныя жанчыны і жанчыны, што кормяць грудзямі, паводле ранейшай інструкцыі мусілі паўторна прышчапляцца кітайскую вакцынаю Сінафарм і ні ў якім разе не вакцынамі Спутнік В і Спутнік Лайт. Новыя правілы скасоўваюць гэта абмежаванне. Непаўналетнія могуць рабіць першасную вакцынацыю любою дасяжную вакцынай. Таксама Мінздароўя дало дазвол праводзіць вакцынацыю ад каронавіруса адначасова з іншымі прышчэпкамі за выключэннем жывых вакцынаў. А ўжо цяпер ва ўласнай асобе вынаходнік штучнага інтэлекту, а таксама празрысты тэлевізар, гібрид лімону з цытронам вагою з кілаграм ды айчынны ударны беспілотнік «Гантер». Лукашенко наведаў комплекс Белэкспа, дзе запрацавала выстава навукова-тэхнічных дасягненняў «Беларусь інтэлектуальная». Падчас удзелу ў навуковай імпрэзе дыктатар нават загадаў змяніць у сябе на працоўным стале камп'ютар з яблыкам на айчынны гарызонт. Да навуковага прарыву ў сталіцы прыгледзеўся і Віталь Бабін. Здесь около 500, как меня информируют, разработок. Да больше, около 1000. Новейших. Около 1000. Около 1000. Беларусь інтэлектуальная краіна. Прынамсі, так яе бачаць арганізатары выставы навукова-тэхнічных дасягненняў, што наведаў сёння Лукашенко. Калі в СССР былі такія паняцці як ВДНХ, выстава дасягнення народнай гаспадаркі, то Беларусі сучасна, я б сказал, гэта выставы дасягненняў народнай паказухі. А паказаць сапраўды ёсць што. Тут табе празрысты тэлевізар і сучаснае медычнае абсталяванне. Ды што там, нават роботы і штучны інтэлект. Он настолько невежественен, что и чиновники, которые там перед ним служат, они даже не понимают некоторые вещей, которые вот они выставляют, насколько это смешно со стороны выглядит. Сярод дасягненняў беларускай навукі гібрид лімону з цытронам вагою з кілаграм, прэзентаваны Лукашэнку. Першы беларускі спорткар, цяпер ужо пафарбаваны ў сіні колер, а таксама раней прэзентаваны ноутбук ад заводу «Гарызонт». Первый компьютер номер 1. Апошні Лукашенко загадаў паставіць у сваім кабінеце замест прылады, як ён сам дакладна акрэсліў, вядомага заходняга бренду. Грустно, что Apple не сможет больше следить за Лукашенко и тем, что он делает в своих ноутбуках. Но вполне реально, Лукашенко вообще не дружит с технологиями, он не понимает вообще разницу в технологиях, в производстве, он не понимает абсолютно, как это работает, но он понимает, что можно на государственных тендерах поднять большие деньги, их распилить. Эйчбук Мак-4 ад заводу «Гарызонт», што, як сцвярджае самаабвешчаны кіраўнік Беларусі, складаецца з айчынных дэталяў толькі на 12%, Лукашенко нават даручыў паставіць у дзяржаўных установах замест замежных. Да канца года лакалізацыя камп'ютараў «Made in Беларусь» мусіць скласці ажно 70%. Поставлена задача перед этими чиновниками, вытворцами показать, что яны досягнули
Ну і хаця там камплектуючыя там і іншыя на вялікі працэнт імпартныя, яны будуць прадстаўляць это як купляеце беларускае. Пра тое, што ударны беспілотнік «Гантер», распрацаваны канструктарскім бюро беспілотныя верталёты, цалкам складаецца з беларускіх дэталяў, Лукашэнку падчас выставы паведамілі самыя распрацоўнікі. Як інфармуе бюро на сваёй фэйсбук-старонцы, «Гантер» прызначаны для ўладкавання шырокага кола задачаў, як вайсковага, так і спецыяльнага прызначэння. Похожее изделие, которое делалось на Западе минимум 10-15 лет назад. Например, если представить, что такой беспилотник такого размера появляется где-то на театре военных действий между Россией и Украиной, его собьют буквально через несколько секунд, потому что он большой, довольно-таки медленный, и он заметный. То есть системы ПВО его сразу же определят и уничтожат. Падчас наведвання выставы Лукашенка на пэўны час спыніўся каля стэнду, прысвечанаму штучнаму інтэлекту, ды нават запрапанаваў сваю дапамогу навукоўцам, бо раней ужо прыклаў руку да інтэлект у Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. Как ни странно, я стоял у истоков работы эмиратцев по искусственному интеллекту. Віталь Бабін, Белсат. А цяпер насамрэч пра перадавыя распрацоўкі навукоўцаў. Украінскія жаўнеры, якім давялося перажыць ампутацыю, атрымалі найноўшыя высокатэхналагічныя пратэзы рук. Для гэтага амерыканская кампанія Open Bionics адправіла групу сваіх тэхнікаў у Мюнхен. Там цяжка параненым абаронцам Украіны устанавілі ультрасучасныя пратэзы пад назваю «Рука героя». Марина Янович. Разгинается. Все, я понял. Дабрачынная арганізацыя «Суперлюдзі» або «Суперхьюманс» займаецца пратэзаваннем і рэабілітацыяй асобаў, цяжка параненых на вайне ва ўкраіне. Адзін з напрамкаў дзейнасці – біянічныя рукі. Рука героя – адна з яе унікальных асаблівасцяў – інтэграваны дызайн. І кожны з іх зроблены паводле замовы, каб адпавядаць канкрэтнаму чалавеку. Тут ёсць гэтыя здымныя вечкі, яны мацуюцца на магніт. Вы можаце мяняць стыль і дызайн хоць бы і штодня. Цуд-пратэз зроблены з дапамогаю 3D-друку. Ён мае два міяэлектрычныя датчыкі. Дотык да аднаго з іх выклікае цяглічны сігнал, і пальцы стульваюцца. А іншы датчык пальцы расціскае. Носьбіту пратэза дастаткова падумаць пра гэтыя рухі. Ну як, Віталь? Дуже подобається. Це дуже круті відчуття, я не можу їх. Вельмі класнае адчуванне, я не магу яго апісаць. Я рады, што ў мяне ёсць магчымасць атрымаць такі функцыянальны пратэз. Калі наклалі электроды і ў мяне з'явілася магчымасць пратэставаць гэты пратэз, я не ведаю, я проста кайфаваў. Падобныя тэхналогіі дасюль не былі даступныя ва ўкраіне, але з пачаткам поўнамаштабнага расійскага ўварвання увесь свет імкнецца дапамагчы ўкраінцам зброяй, гуманітарнымі пастаўкамі, сродкамі рэабілітацыі, сувязі, ды і шмат чым іншым. Рэч не толькі функцыянальнасці, гэта не ў меншай ступені датычыць псіхічнага здароўя. Рука героя сапраўды ідэальны прадукт, каб яны маглі па-сапраўднаму жыць у гэтай рэальнасці. Пасля таго, што даводзіцца перажываць украінцам, такая дапамога можа спатрэбіцца не толькі вайскоўцам, і яе ёсць каму надаць. Мы пастанавілі пабудаваць цэнтр пратэзавання, рэканструкцыйнай хірургіі і рэабілітацыі. І так узнікла ідэя цэнтру звыш людзей. Мы ўжо будуем яго. Цэнтр мае адкрыцца ў канцы красавіка, і мы разлічваем абслугоўваць тысячы ўкраінскіх жаўнераў і цывільных асобаў, даваць ім новыя магчымасці, новыя канцавіны і проста вяртаць іх да нармальнага жыцця. Цяпер Украіна самая замініраваная тэрыторыя ў свеце, а ў апошняй справаздачы ААН гаворыцца, што ў гэтай вайне былі параненыя 11 144 мірныя жыхары. Марина Янович, Белсат. Такімі карыснымі дэвайсамі завяршаем сённяшні аб'ектыў. Для вас працаваў Сергей Пасасон, але захвочваю не пераключацца. Праз момант у студыі Белсат гаворым пра падзеі дня з экспертамі, між іншага, пра планы вярнуцца ў Беларусь тых, хто з'ехаў. Галоўная перашкода Лукашенка. А што, калі яна знікне? Пашукаем адказу. Да сустрэчы.